Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння абмяркоўваць будзем з Вольгай Карач, кіраўніцай грамадскай кампаніі «Наш дом». Добрый дзень, Вольга. Добрый дзень. Ну, насамрэч, вельмі шмат тэмаў для абмеркавання. Больш за тое, мы вот крыху раней выставілі наш эфір, нашу размову, і ўжо шмат розных пытанняў да вас папрыходзіла. Таму давайте, можа быць, все ж таки з самага пачатку. Я не один раз ужо натыкаўся ў сацыяльных сетках на ваши допісы з нагоды Дня Х. Ці не маглі б вы больш падрабязна сказаць, што ж это за дзень Х, што за ідэя Х, я ведаю, а што за дзень Х, да якога вы нас так рыхтуеце маральна? Ведаеце, ситуация зараз такая, что, я думаю, вы со мной погодитесь, что, в принципе, час таких массовых мирных протестов, якія працягваліся месяцамі, ён скончыўся. Таму што зразумела, што гэтыя пратэсты не прыводзяць да галоўнай мэты. Лукашенко не хоча сыходзіць, і самае галоўнае, ён усюды заяўляе, што ён сыдзе толькі вось у выпадку сваёй смерці, а нават і пастараецца застацца пасля смерці, кіраваць Беларусю. Таму зразумела, што проста мірныя пратэсты яны прыводзяць да шматлікіх ахвяраў, яны прыводзяць да новай колькасці рэпрэсаваных, яны прыводзяць да таго, што вось гвалт з боку улады ён расце, і в прынцыпе ён не прыбліжае нас да самай галоўнай мэты. Таму гэта абмяркоўвалася ўжо на працягу, можа, апошніх некалькіх месяцаў з зусім рознымі людзьмі, з зусім рознымі лідарамі, групамі і гэтак далей. Дзень Х — гэта вельмі умоўная назва, але гэта азначае, што калі гэта запускаецца, што мы спыняем краіну. Вось поўнасцю. Гэта азначае шэраг розных усялякіх акцыяў і розных дэцэнтралізаваных групаў, і краіна спыняецца вось менавіта да таго, калі Лукашенко сыдзе. Розныя усялякія акцыі, розныя усялякія там ёсць ідэі, задумкі, хто што рыхтуе, але зразумела, што вось проста сказаць, давайте выходзім на вуліцы там яшчэ раз, то гэта будзе толькі новая рэшта. Не, павінен быць адзін выхад да перамогі. Але мы думаем, што вось спыніць краіну, поўнасцю яе спыніць, гэта патрэбіцца некалькі дзён, каб сітуацыя з Лукашенко вырашылася ў тым ці іншым выглядзе. Вы не один раз ужылі слова «мы». Мы думаем, мы там плануем, мы гэта хто? Ведаеце, тут зараз вельмі шмат розных усялякіх групаў людзей з розных гарадоў, якія нават, можа, так сабе і не вызначаюць там нейкай сілай ці нейкім рухам, але зразумела, ужо, в прынцыпе, зразумела ўсім, што трэба рабіць. Па-першае, патрэбна нейкая структура, якая будзе кіраваць гэтай рэвалюцыі, менавіта не быць там сімвалам, а кіраваць, і ў тым ліку браць на сабе адказнасць за пэўныя рэчы. Па-другое, палітычная сіла ці палітычная структура, і гэта не абавязкова павінен быць там адзін лідер. Хутчэй за ўсё, в прынцыпе, зразумела, што гаворка ідзе пра пэўную гарызантальную інтэграцыю розных групаў, розных лідараў, там вялікіх і маленькіх, якія паміж сабой дамаўляюцца. Канешне, дамаўляцца паміж сабой лідарам — гэта, можа, не самы моцны бок беларускай нацыі, але ў любым выпадку у нас няма выхада, і патрэбна як палітычны ўзровень, вось другі ўзровень — гэта, канешне, актывісцкі ўзровень, і трэці ўзровень — гэта інфармацыйны, бо людзі павінны ведаць, што будзе адбывацца. І насамрэч мы павінны змяніць палітычную формулу. Беларускі народ ахвяраваў усім, чым толькі мог, і гэтыя ахвяры сапраўды вельмі вялікія. Зараз формула будзе іншай, рабіць усё, каб ахвяраў было паменш і мінімальна, лепей, каб іх не было, але, скажем, з боку мірнага народа. Але каб усё ж такі мы дамагліся самага галоўнага, гэта Лукашенко павінен сысці. А ў любым выпадку ён не павінен сысці ад адказнасці за ўсё тое, што ён
ужо зрабіў, у тым ліку забойствы і гвалтаванне людзей і ўсё, што тут адбывалася цягам апошніх 27 гадоў. Я загадзя, так бы мовіць, прабачаюся, калі можна так сказаць, але я буду цапляцца за ваши асобныя фразы ці сказы ці словы. Люблю гэтую справу. Вы не адзін раз казалі, калі вот апошнім часам мы з вами гаварылі про тое, што вы там ні на каго не наязджаеце, вы не любіце там скандалы, абвінавачванні ці яшчэ нешта, а тым больш там вы ніколі нічога там не сказалі там супраць той же самой Святланы Тихановской. Это сапраўды так. Вот вы ніколі не сказали так, вот Святлана там вот не зрабіла то, не зрабіла гэта, вот яна вот неправільна тое. Але вот зараз прогучала такая фраза. Чалавек, які будзе не сімвалам з таким намёкам, а сапраўдным лідарам, які ўзначаліць. І тут как бы сапраўды мелі на ўвазе, што зараз павінна месца Тихановскай заняць іншы чалавек, які будзе не сімвалам, а сапраўды ў стане паперадзе і павядзе за сабой, ці і каго мелі на ўвазе, сябе? Ведаеце, насамрэч, гэта не так уж і важна, хто будзе лідарам. Гэта можа быць і Святлана Тихановская, калі яна возьме на сябе гістарычную адказнасць. Я хацела бы вярнуцца да жніўня 2020 года. Калі памятаеце, гэтыя пратэсты, якія былі, яны былі стыхійныя. Яны наогул кіраваліся і направляліся ананімным там тэлеграм-каналам нехта, да, і там былі маладзёны, якія там прыдумлялі розныя акцыі, і людзі гэтыя акцыі падтрымлівалі. Святлана Тихановская, она не мела ніякага ўплыва на гэты канал, там, на нехту і наогул на весь працэс, і, ў прынцыпе, не ўказвала ніколі такога жадання нейкім чынам мець гэты ўплыв. І стала зразумела, што стыхійныя пратэсты не могуць перамагчы вельмі добра арганізаваную сілу Лукашэнкі і яго баевікоў, якія маюць усё ж такі, ну, скажам, шмат чаго і гатовыя забіваць. Таму зразумела, што нашыя сілы зараз нашмат менш. Я вельмі сумняваюся, што на вуліцах там будзе паўмільёны чалавек, якія выйдуць у гэты там дзень Ікс, ці можна як заўгодна гэта называць, там бестэрміновы пратэст, там як заўгодна, ведаеце, тут можа быць любы іншы тэрмін, калі гэта не падабаецца, але зразумела, што ўжо людзі патрабуюць таго, каб было пэўнае кіраванне. І калі гэтае кіраванне не возьме на сябе Святлана Тихановская, такія чаканні былі ад розных структураў, у тым ліку вось Владимир Мацкевич зусім нядаўна там некалькі пастоў, некалькі артыкулаў напісаў на гэтую тэму. Калі ад Святланы Тихановскай не будзе вось менавіта жаданне ўзяць у свае рукі кіраванне, менавіта кіраванне усім працэсам, то так з'явяцца новыя лідары. Не абавязкова я, не абавязкова там, не ведаю, хто там яшчэ, але ў любым выпадку я веру ў тое, што гэтыя лідары з'явяцца, прычым не адзін. І я думаю, насамрэч, што нам не патрэбны адзін лідар. Нам патрэбна пэўная група людзей, якія кажуць, так, гэта наша гістарычная адказнасць, робім гэта, і адказнасць азначае, што вось у выпадку паразы будзе тое, у тым ліку і для іх. Ведаеце, гэта вельмі важна для людзей, потому што яны паспрабавалі самі, яны паспрабавалі стыхійна, яны паспрабавалі ісці за нехтай, потым яны паспрабавалі штосьці там яшчэ рабіць там самі па сабе. Зразумелі, што не атрымоўваецца супраць арганізаванай ваеннай сілы, патрэбная арганізаваная моц грамадзянскай супольнасці. Вось менавіта тое, што зараз будуецца, цяжка будуецца, я б сказала, вельмі з вялікім стрэсам, нервамі, сваркамі, там, што заўгодна, але ў любым выпадку ёсць вельмі вялікія грамадскія чаканні у тым, што у рэшце рэшт з'явяцца лідары. Гэта ізноў не камень у там Святлану Тихановскую, гэта агучваю менавіта грамадскія чаканні. І тут Святлане Тихановскай трэба будзе сапраўды вызначыцца. Яна зараз кажа, што яна лідар, але калі яна лідар, яна павінна браць рэвалюцыйны працэс у свае рукі. Інакш сітуацыя будзе вельмі дрэннай для нас. Я гэта казала там шмат месяцаў раней, што Еўропа, яна не будзе рабіць
справы за беларусаў. Ніхто не змагаецца і ніхто не будзе вырашаць нашы праблемы акрамя нас. Гэта вельмі важна разумець і вельмі цяжка разумець. Еўропа ці захад можа там дапамагчы нейкім чынам, але рабіць вось менавіта ўсю справу не будзе. І зразумела, што вось з канца сакавіка і зараз ужо пайшлі там пэўныя, скажем так, розныя думкі, выказванні думак, зараз кулуарна, але ўсё ж такі яны ёсць пра тое, што Лукашенко змог утрымаць уладу. Так, ён нелегітымны у юрыдычным сэнсе, але дэ-факта ён кіруе Беларусю і ён прымае рашэнне і ён менавіта вырашае ўсё, што адбываецца ў Беларусі. А гэта азначае, што праз пэўны час, прычым вельмі хуткі час, Еўропа будзе з ім дамаўляцца. Вось, гэта будзе паўтарэнне сцэнара 2010 года, 2015 года. Мы гэта ўжо назіралі шмат разоў. І тут вось насамрэч сітуацыя вельмі складаная, палітычна яна вельмі цяжкая. І ёсць, на мой погляд, зараз у беларускай грамадзянскай супольнасці вось ёсць яшчэ, скажем так, адна спроба, і гэта спроба, гэта вось гэты бессрочны такі бестэрміновы пратэст, дзень Ікс, як заўгодна, калі мы вось выходзім, мы спыняем краіну, мы робім шмат розных усялякіх акцыяў, якія ідуць па ўсёй краіне, і зноў-такі гэта трэба ўжо настроіцца, што гэта не будзе так масава, але усялякім выпадку гэта павінна быць. Если гэтага не адбудзецца, то у прынцыпе напрыканцы года я магу з вами там нават паспорыць там на бутэльку якой-небудзь каньяка ці яшчэ што-небудзь, пройдуць мясцовыя выбары пад кіраўніцтвам Лідзіі Ярмошынай, і будзе шмат людзей, якія нават з боку грамадзянскай супольнасці будуць у іх удзельнічаць, таму што трэба штосьці там змяняць нават такім шляхам. Але гэта будзе азначаць поўную легітымнасць і прызнанне Александра Лукашенка і прызнанне таго, што ён застаецца з намі на пэўныя гады. І гэта вельмі цяжка. Я удакладню яшчэ раз, вы сказали, гэтым лідарам магу быць я, можа быць нехта іншы, але лепей, калі гэта будзе група людзей, але сябе лідарам ці ў гэтай групе лідараў вы бачыце абавязкова? Ведаеце, для мяне вось пытанне лідарства, менавіта персанальнага лідарства, яно так востра не стаіць. Таму што я лічу, што у выніку перамогі у любым выпадку там і наш дом, і та каманда, якая ёсць у мяне, мы будзем ўплываць на палітычныя працэсы. І мне самае галоўнае, каб такая група стварылася. Калі вось па нейкіх прычынах людзі лічаць, што там мяне не павінна быць і нашай каманды не павінна быць, то для мяне гэта нармальна. Скажыце, дзе мы там можам працаваць, я гатова быць простым валанцёрам, ведаеце, взять грудлёўку, капаць ад забора да абеда, все нармальна, няма ніякіх праблемаў. Але ёсць яшчэ такое пытанне палітычнага вопыта. На жаль, вось у нас ёсць некалькі памылак, якія мы, як дэмакратычная супольнасць, робім ужо так кожны год, я б сказала. Так? У нас не ўлічваецца вопыт тых людзей, якія змагаліся да нас, ці змагаліся на працягу гэтых год. А Лукашенко, для яго гэта была, я гэта заўсёды паўтараю, гэта была 22-я выбарчая кампанія ў жыцці, улічваючы тое, што яго было 3 рэферэндума. Вы разумееце, які ў чалавека просто багаты вопыт. І тое, што для вельмі шмат людзей, скажем, азначае, што для іх гэтай кампаніі ўпершыню. Навогул, яны атрымоўваюць гэты вопыт, яны там даведваюцца, як вядзе сябе міліцыя, там, што атрымоўваецца, якія ідуць рэпрэсіі, ці там нейкія яшчэ рэчы, што выбары фальсіфікуюць. А для Лукашенка гэта 22-я кампанія. Для яго ўжо шмат рэчаў, яны просто, ведаеце, як дзень сурка нейкі. Заўсёды яны там паўтараюцца. І я разумею, што, канешне, шмат людзей, якія змагаліся вось на працягу там гэтых 27 год, у тым ліку вось пачынаючы Зенона Пазняка і там тых людзей, якія змагаліся ў 10-м годзе і ў 15-м годзе і пазней, зразумела, што людзі так думаюць, там была параза. Там людзі не змаглі выйграць, яны, можа, нейкія там ідыёты, я такі разумны, да? Я такі вось весь, я буду рабіць штосьці па-іншаму, але справа і вельмі, скажем так,
суровая праўда жыцця, калі можна так сказаць, яна заключаецца ў тым, што яны паўтараюць усе тыя ж памылкі. І гэтыя памылкі яны паўтараюцца кожны год. Вось, Зміцер, вы ўжо даўно, скажем, працуеце як журналіст, як рэдактор, да? Вось вам адразу пытанне ў лоб, і такое рытарычнае. Колькі разоў апазіцыя рабіла нейкі там палёт, разбор там сваіх памылак, рэфлексію пасля выбараў? Я адразу адкажу, я нават не чакаю ваша адказа, ніколі такога не было. Все заўсёды там пасля кожных выбараў, і гэта мои калегі, гэта і я ў тым ліку, да, на пэўных этапах. Мы казалі пра маральную перамогу, да, пра тое, што мы ўжо перамаглі, паглядзіце, там людзі нас падтрымліваюць, да, былі фальсіфікацыі, от Лукашенко пайшоў на фальсіфікацыі, каб утрымаць уладу, бла-бла-бла. Гэтыя рэчы мы чуем там кожны год, так? Але праблема ў тым, што мы не можам перамагчы, калі мы не ўлічваем у тым ліку вопыт гэтай паразы, які быў у гэтых людзей. Не ўлічваем іх памылкі, не ўлічваем, што там было не так. І таму зразумела, вось на мой погляд, вось у такім штабе рэвалюцыі, так, калі я кажу там пра групу лідараў, там павінны быць людзі, канешне, там і новыя лідары, але і старыя лідары таксама, якія могуць сказаць: не, хлопцы, дзеўкі, мы ўжо хадзілі гэтым шляхам, мы ўжо вось гэтае паспрабавалі. І ведаеце, што атрымалася? Атрымалася вось гэтае. Не трэба туды ісці. Зараз вось сітуацыя такая, і зноў-такі паўтаруся, ёсць толькі адна спроба. Не будзе дня Y, дня Z, там, не ведаю, дня XX, нічога гэтага не будзе. Будзе толькі адна спроба, і мы альбо выйгрываем, альбо ўжо ідзе там поўная параза. І іншых вось варыянтаў проста няма. Можна сабе сказаць зараз, напрыклад, што не будзем нічога спрабаваць, ужо сэнсу няма, але гэта азначае зараз, і зноў-такі гэта трэба казаць вельмі адкрыта і прама, што гэта азначае для нас паразу. І ніякай маральнай пабеды, перамогі, там не ведаю чаго, няма. Людзі знаходзяцца ў турмах. Кожны дзень новыя крымінальныя справы. Таму альбо мы ідзем да перамогі, альбо не ідзем. Вось ведаеце, вось такі выбар, я б сказала, нават радыкальны. Альбо чорнае, альбо белае. І вось пасярэдзіне быць немагчыма. Вы не называлі дакладна даты, на які прызначаны гэты дзень X, але недзе я чытаў, вы папярэджвалі, што хутчэй за ўсё, магчыма, ён будзе ў першай палове траўня. Ну, засталося не так шмат ужо часу, першая палова траўня не за гарамі, і дзень канкрэтна не вызначылі, гэта першае. І другое, калі казаць пра лідарства вот у гэтым новай хвалі пратэста, і вот у такой інтэрпрэтацыі, як падаеце вы, то лідар павінен быць тут. Светлане Ціхановскай не адзін раз прапаноўвалі, так бы мовіць, вярнуцца, нягледзячы на пагрозы. Яна тлумачыла немагчымасць гэтага прыезду. Вы таксама не ў Беларусі знаходзіцеся. Гатовы прыехаць? Ведаеце, тут адразу 3 пытанні ў адным пытанні. Таму я буду так па пунктах адказваць. Першае пытанне, гэта пра дату. Мы сапраўды спачатку думалі пра тое, што дзень X патрэбна прывязваць нейкім чынам да 9 траўня. І я казала пра гэта таксама публічна. Але ведаеце, у гэты момант Светлана Ціхановская агучыла ідэю перамоваў з Лукашенко ці з прадстаўнікамі Лукашенка з удзелам Расіі і Германіі. І гэта так трохі дзіўнавата. Калі частка грамадства рыхтуе дзень X і, скажем, такую блакіроўку ўсёй краіны, а частка грамадства ў гэты момант рыхтуецца да перагавораў з Лукой. Можа, калі б там была нейкая каардынацыя там нармальная, можа, гэта имела б сэнс. Але зараз так гэта выглядае так трохі палітычнай шизофрэніяй, ведаеце? І, канешне, калі Светлана Ціхановская упэўненая, што яна можа дамагчыся ухода Лукашенка праз перамовы з ім, то зразумела, што ёй трэба даць гэтую прастору.
ну гэта арганізаваць, тому что гэта таксама не тая аперацыя, не тая працэдура, якая, так ведаеце, вось на раз арганізоўваецца. Таму мы в прынцыпе для сябе выставілі такі пэўны народны дэдлайн. 9 траўня вось до гэтага моманта мы чакаем, будзе нейкі там прагрэс з перамовамі, ці сядзе Святлана Тихановская за круглы стол з Лукашенко, ці не. Таму што, ізноў-такі паўтаруся, каб не было такога, што людзі проста блытаюцца і не разумеюць, што адбываецца. Што ж мы гатовім, да? Што мы рыхтуем? Дзень Х ці перамовы з Лукашенко. І гэтая дата будзе вызначана пасля 9 траўня, ізноў-такі рознымі групамі, якія зараз вось у гэтым працэсе так ці інакш удзельнічаюць. Гэта першы момант. Другі момант вельмі важны. Ну, чаму 9 траўня, я думаю, не трэба тлумачыць, тому што гэта дзень перамогі і для шмат людзей у Беларусі, ну, гэта сапраўды такая дата сакральная, і зразумела, што тут было ізноў-такі з улікам таго, што ёсць там пэўныя ўсё ж такі ідуць перамовы. Я ведаю, што гэта так трохі дзіўна выглядае пасля арышту там Федуты і Зянковіча на сустрэчы там з баявымі генераламі, але у любым выпадку пэўныя перагаворы ці кантакты з сілавікамі ёсць, таму таксама гэта было вельмі цікава, если Лукашенко там праводзіць нейкія там парады ці яшчэ што-небудзь, гэта можна было выкарыстаць у, скажем так, у сваю карысць. Але до 9 траўня мы просто чакаем менавіта актыўных і рашучых дзеянняў з боку Святланы Тихановскай і яе штаба. Па-другое, наконт майго прыезду в Беларусь, ён вельмі так, я гатовая, нават не так. Усё ж такі зараз трэба патлумачыць. Зразумела, што вось такая бестэрміновая забастоўка, пратэст, блакіроўка краіны, яна павінна, ну, скажем, ну, яна не запускаецца, скажем, штучна. Яна не запускаецца просто тому, што Ольга Караш сёння проснулася, я такая думаю, а не запусціць нам дзень Х сёння? Да? А ці не спыніць краіну сёння? Да, не спыніць нам сёння краіну там, да? Гэта патрабуе шэрагу дзеянняў, у тым ліку таго, што называецца трыгеры. Зразумела, што трыгер гэта вось калі раней трыгерам быў гвалт, бесчалавечны антигуманны гвалт над пратэстуючымі, то зараз, на жаль, і гэта зразумела, што ідзе адаптацыя грамадства да менавіта ўзроўня гвалту. Людзі ўжо не рэагуюць, таму што яны проста стомленыя. Стомленыя маральна, яны стомленыя псіхалагічна, яны знаходзяцца ў дэпрэсіі, і зразумела, што мы не можам рабіць трыгерам там і навогул спадзявацца на нейкі трыгер, вось Лукашенко там штосьці яшчэ наробіць з кімсьці, і вось людзі там праснуцца. Ну, па-першае, я б не хацела, ізноў-такі палітычная формула, што людзі не павінны, ці мінімальна павінна быць ахвяраў. Трыгер такога вось рода ён абазначае, што гэта ахвяры з боку беларускага народа. Я з гэтым катэгарычна не згодная, што так павінна быць. Ну, а па-другое, гэта вельмі зразумела, што і нават не будзе рэакцыі. Вось Лукашенко зараз можа рабіць што заўгодна, наше грамадства, на жаль, вось да ўсяго гэтага проста адаптавалася, каб выжыць. Таму атрымоўваецца сітуацыя, што нам патрэбны трыгер, ці тое, што называюць вось яшчэ у паліталогіі там чорнымі лебедзямі. Гэта нечаканая сітуацыя, якая змяняе увесь ход падзеяў. Але не хочацца цытаваць там Сталіна, але ўсё ж такі ён казаў, што там цудаў не бывае, таму цуды мы там робім самі, да? Вось хто запусціць гэтых чорных лебедзей? І што гэта за чорныя лебедзі? Гэта гаворка ідзе менавіта пра трыгер, які павінен запусціць ужо публічную падрыхтоўку да гэтага бестэрміновага пратэста. І зразумела, вось, што гэта павінна быць такая з'ява, якая ўзрушыць беларускае грамадства, выведзе яго там з гэтага працэса апатыі, дэпрэсіі і гэтак далей. І ў гэтым выпадку я лічу, што мне трэба падрыхтаваць і паехаць у Беларусь і, скажем так, сустрэцца з пэўнымі людзьмі, і ну, гэта проста неабходна.
Але зразумела, што тут ёсць вельмі вялікія складанасці, звязаныя з тым, што я не магу паехаць вось так прыехаць на мяжу, здравствуйте, там это добрый дзень, я Ольга Карач, там это калі ласка прапусціце мяне да хаты, да? Ну зразумела, што будзе. Будзе паўтарэнне сітуацыі з Навальным, і гэта не ёсць той трыгер, які чакаюць людзі. Ад таго, што там яшчэ адзін чалавек сядзе ў турму, ну нічога добрага для настрою людзей не будзе, будзе наадварот вельмі вялікая, ну я б сказала, наадварот, вельмі вялікая дэпрэсія, людзі такая, ну все пропала, там ужо, калі Ольгу там пасадзілі, то ўсё. Таму вось я ўжо планавала ехаць в Беларусь 1 красавіка, але зразумела, што людзі, якія ратуюць гэтую паездку, якія мне дапамагаюць, яны, ў прынцыпе, ну таксама, ну, нам патрэбна падумаць пра пэўныя правілы і пра тое, каб я з'ездзіла і нават вярнулася, да? Таму мы гэтую паездку рыхтуем. Я спадзяюся, што яна будзе. Я яшчэ не ведаю калі. І зноў-такі гэта пытанне бяспекі і пытанне, каб яна была паспяховай, але так я планую гэта зрабіць. І у любым выпадку я хочу сказаць, што я не веру ў тое, што у сучасным свеце можна штосьці вельмі моцна трымаць у сакрэце. Мы бачым, што гэта немагчыма. Таму з гэтай, скажем, праўды жыцця вось трэба сыходзіць. Таму, калі я збяруся в Беларусь, конечно, я скажу пра гэта публічна. Добра, калі ўсё ж таки сказалі, узгадалі Фядуту і Зянковіча і сустрэчу ў Маскве, то ну не быў бы я журналістам, калі б не спытаўся ўсё ж таки пра гэтую сітуацыю і абвінавачванні, якія прагучалі на ваш адрес з боку Макара. Маўляў, Зянковіч паехаў у Маскву пад гарантыі бяспекі ад Ольгі Карач. І тут как бы можна, конечно, сказаць, ну якія Ольга могла даць гарантыі, нейкі дзіўная сітуацыя. Але вот тут нашыя слухачы, гледачы прыгадваюць сітуацыю і з'яўленне у адным з вашых стрымаў на вашым YouTube-канале спадара Жырыноўскага. Ну і тут нарадзіліся падазрэнні, што можа быць у Вольгі ёсць нейкія ўсё ж такі ну сувязі з ЛДПР, з Жырыноўскім, і Жырыноўскі даў нейкія гарантыі, а Вольга перадала Зянковічу. Так што ж там ўсё ж такі было? Ведаеце, ну па-першае, на жаль, я не ведала пра гэтую паездку Юрася і Фядуты ў Маскву, але апошні месяц сапраўды былі вельмі дзіўныя атакі вось у дачыненне да мяне. Па-першае, там нейкія боты і там людзі ў сацыяльных сетках спрабавалі там прыклеіць мне нейкія там ярлыкі агента ФСБ, агента Москвы, там не ведаю чаго яшчэ, і нават мяне таксама запрашалі ў Москву, але не на сустрэчу з Зянковічам. Спачатку там яны спрабавалі сказаць, ну для мяне гэта вельмі выглядае, сапраўды гэта выглядае як вар'яцтва. Разумееце, там нейкі чалавек піша там, вось Крэмль запрасіў тваё ЦВ паглядзець, хто ты такая. Ну, ведаеце, гэта, ну, вось гэта не тое, што нават смешна, но я не ведаю, на каго разлічана, ну, разлічаны такія рэчы, што вось, ага, Крэмль лічыць, што там трэба новы прэзідэнт Беларусі, аб'яўляем вакансію, усе жадаючыя прысылаюць там нейкі ЦВ, да? Ну, а чаму? Ну, кастынг аб'явілі. Ну, гэта можа сказаць толькі той, хто навогул не ведае, як працуе там палітычная сфера, і я навогул не веру, што Москва можа падтрымаць кагосьці, акрамя Лукашэнкі. У іх яўна ёсць нейкія там сакрэтныя дамоўленасці пэўныя, і гэта не тое, што там нават пра саюзную дзяржаву ці штосьці яшчэ. Я думаю, што там проста шмат нейкіх шэрых схемаў, якія там Москва выкарыстоўвала Лукашенка у пэўных актыўнасцях. Ну, на мой погляд. Інакш гэта ўсё проста нельга патлумачыць. Ну і па-другое, я не думаю, што навогул Зінковіч, ведаеце, ну мы давно аднаго ведаем, Зінковіч і Александр Фядута, гэта ну не тыя людзі, якія вось могуць проста так, што там нейка беларускі, нават вельмі добра знаёмыя, там паверыць, што я вот сказала, што там будзе нейкая гарантыя там ад кагосьці яшчэ.
Я думаю, что там, конечно, мы не ведаем, чаму яны аказаліся в Москве, але я думаю, что там хтосьці выманіваў іх менавіта з расійскага боку нейкім чынам. І трэба просто разбірацца, хто і як. Але насамрэч гэта такі добры урок, добрае, ну, добрае у двухкосці, канешне, нагода паразмаўляць, якую ролю Москва адыгрывае у утрыманні улады Александра Лукашенко, і па-другое ўжо разбіць гэтую ілюзію, што можна з Москвой дамовіцца пра тое, каб змяніць Лукашенко на кагосьці яшчэ. Зразумела, ўжо зразумела, і гэта вельмі ясна, што Москва не будзе дапамагаць змяняць Лукашенко, інакш яна проста не ўдзельнічала ў гэтым фарсе. І Москва будзе падтрымліваць Лукашенка палітычна. На наш... Я лічу, што вельмі добра, што яны спынілі фінансавую дапамогу, але палітычна яны будуць працягваць падтрымліваць Лукашенка. І я думаю, зараз, канешне, у мяне няма інфармацыі, але гэта такія мае думкі на гэты конт. Я лічу, што зараз вось у Беларусі вельмі актыўна, але не публічна ідзе праца по фарміраванню прарасійскай партыі ці прарасійскага нейкага руха, і Москва будзе, ну, просто, скажем так, рабіць і падтрымліваць нейкага чалавека, прычым зразумела, што гэта з номенклатуры ці быўшы там чыноўнік ці яшчэ хто-небудзь, менавіта каб мець свайго там кандыдата на наступныя выбары, калі яны будуць пройдуць. І Москва, калі верыць ізноў-такі таму ж Жириновскаму, яна лічыць, што ўся праблема, ўсё пытанне з Беларусью вырашыцца да 2023 года. Яны нікуды не таропяцца і лічаць, што до 2023 года тут будзе вялікая прарасійская партыя, рух ці штосьці яшчэ, будзе моцны папулярны лідар, падтрыманы Москвой. Ну і гэтыя працэсы інтэграцыі, якія зараз ідуць там дзіўным чынам, яны будуць менавіта працягвацца і развівацца, выкарыстоўваючы менавіта вось гэту сілу. Москва недарэмна ціснула на Александра Лукашенко правесці гэтую канстытуцыйную рэформу і зрабіць парламенцкую рэспубліку. Ведаеце, калі нават Федута і Зянковіч палецелі ў Москву дамаўляцца з кімсьці. Ну, Федута, ладно, а мы ж все ведаем, хто такі Зянковіч. Гэта чалавек з партыі БНЛ, да, Беларускі народны фронт. Гэта чалавек, які такі, ну, беларускі нацыяналіст, які змагаецца за беларушчыну ўжо, не ведаю, там колькі, 25 гадоў, так дакладна, да? І калі нават ён паехаў у Москву, то што будзе, калі у нас будзе парламенцкая рэспубліка, і там будзе, напрыклад, там 10 партыяў. І Крэмль кажа, а зараз мы робім кастинг, якая партыя атрымае ад нас падтрымку. І ведаеце, будзе нават такая невялічкая чарга і нават драка за гэтую самую лаяльнасць і падтрымку Крамля. І яны гэта ведаюць, і яны выводзяць на гэты сцэнар. Таму я вельмі моцна падумала, ці патрэбная нам зараз менавіта парламенцкая рэспубліка ў такім чыстым выглядзе, таму што гэта можа прывесці да вельмі нечаканых вынікаў для беларускага народа. У тым ліку вось усіленне і паглыбленне інтэграцыйных працэсаў і вось усіх гэтых гульняў вакол саюзнай дзяржавы. Тым не менш, Ольга, я ведаю, што у вас, ну, такія знаёмствы у расійскім істэблішменце даволі сур'ёзныя, ну, і той же самы Жириновскі ў вашым стрыме гэта пацверджанне. Вас неаднойчы абвінавачвалі у, можа быць, спачатку ў прарасійскасці, потым у расійскай падтрымцы. Зараз ад вас зусім іншыя такія словы чуваць, але, можа быць, гэта прыкрыццё с аднаго боку. З другого боку, вот пытаецца адзін з нашых слухачоў, як Ольга патлумачыць сваю просто шалёную медыападтрымку ў апошнія паўгады, пры тым, што саму кампанію 2020 наш дом суправаджаў даволі вяла. А гэта ж неверагодна не танна, адкуль фінансаванне. Ну, я ўжо не адзін раз чуў, што хутчэй за ўсё наш дом фінансаванне атрымлівае з Расіі.
і зараз такія словы, вот як это так? Ну, па-першае, калі б мы атрымоўвалі фінансаванне з Расіі, мы б не сядзелі ў Літве. Літва вельмі сур'ёзна ставіцца навогул да пытання расійскіх агентаў, нават уплыву, не тое, што ФСБ, і вельмі моцна кантралюе гэты працэс. Гэта сапраўды так. І яны, ну, у мяне няма там інфармацыі, што там хтосьці за намі там слядзіць, ці штосьці яшчэ, але я ўпэўненая, што гэты момант яны кантралююць. Потому что любое вось пытанне, звязанае менавіта з расійскімі грашыма, у Літве разглядаецца вельмі сур'ёзна. Нават калі быў адзін рубель, вось, які б мы ўзялі з Масквы, гэта адразу была б вельмі моцная рэакцыя менавіта літоўскай дзяржавы і не толькі дзяржавы, літоўскіх, пэўна, спецслужбаў, дакладна. Я ўпэўненая ў гэтым на 100%. Гэта па-першае. Па-другое, ну, ведаеце, палітыкі, яны з усімі вельмі моцна камунікуюць, і у мяне, ў прынцыпе, ёсць, канешне, сувязі і ў Расіі, у Маскве, ёсць сувязі і ў Украіне, ёсць сувязі і ў Чэхіі, і ў Літве, і ў Брюсселі, і шмат дзе яшчэ. І ў Амерыцы, таму што я 22 гады ўжо працую ў гэтай сферы, і было б дзіўна, калі б гэтых кантактаў зусім не было. Але ўсё ж такі, ну, скажем, ну, не ведаю, чаму Дзянковіч паехаў менавіта ў Маскву, ведаю, чаму гэта было патрэбна КДБ, але ніхто б яму гарантыяў такіх не даў, і палітыкі б гэтым зусім не займаліся. Я б ўсё ж такі, я спадзяюся, што гаспадар Дзянковіч і Александр Федута хутка выйдуць на свабоду, і яны распавядуць, што насамрэч там было, хто іх запрашаў насамрэч, і хто даваў нейкія гарантыі, чаму яны паехалі менавіта ў Маскву, не ў нейкі іншы горад, дзе можна было там спакойна сустрэцца і паразмаўляць. Не ведаю гэтай сітуацыі, але зразумела, што штосьці адбылося. І хтосьці іх выманіў, зрабіў гэта вельмі прафесіянальна. Пра маю прарасійскасць. Зразумела, што Расія мае вялікі ўплыў на палітычныя працэсы ў Беларусі. Зразумела, што Расія трымае нас эканамічна. І Расія ўклала ў Лукашенка, я гэта заўсёды паўтараю, 133 мільярды даляраў. І гэта ёсць праблемы, таму што калі мы паглядзім вось менавіта на сувязі Лукашенка і Расіі, яны даволі моцныя. І зразумела, што вось Расія будзе ўплываць на тое, што адбываецца. Но калі раней у мяне там была, у прынцыпе, думка про тое, што Расія хаця б можа, ну не ведаю, дамовіцца там неяк не ўмешвацца, то зразумела, што зараз яна будзе ўмешвацца. У яе проста няма выбара. Менавіта няма выбара, заходзячы з таго, колькі грошай Расія ўклала менавіта ў утрыманне ўлады Лукашенка. Тое, што зараз атрымоўваецца беларусам, ізноў-такі трэба зразумець, што ці рабіць выбар, можа нават так, дзе мы. Мы незалежная дзяржава, ці мы нейкі сатэліт Расіі, ці мы частка еўразвяза, ці мы яшчэ хто-небудзь. Але вось зараз, ведаеце, кампанія 2020 года, яна не была геапалітычным выбарам. Гэта была барацьба паміж беларусамі і Лукашенка. Беларусы хацелі, каб Лукашенка сышоў, і, ў прынцыпе, калі паглядзець, на вуліцах не было ні сцягоў еўразвяза, ні сцягоў Расіі, былі толькі бел-чырвона-белыя сцягі, менавіта як сімвал незалежнай, там, свабоднай Беларусі. Всё. Але зараз ось пачынаецца такая сітуацыя, калі беларусам ўсё ж такі трэба себе сказаць: мы не тутэйшы, але хто мы? І дзе мы? Вось гэты выбар таксама, скажам, такі вельмі цяжкі, таму што за любы выбор ёсць свой кошт. І прыйдзецца за гэта плаціць. Калі беларусы, там беларуская нацыя лічыць, што лепш з Расіі, гэта там адзін кошт. Калі беларусы лічаць, што трэба ісці на захад, гэта іншы кошт, але плаціць гэта ўсё роўна прыйдзецца пэўным чынам. Калі казаць пра маю шалёную там падтрымку, насамрэч яе няма.
ніякім чынам, але вось на працягу последніх 4 месяцаў дзяржпрапаганда, яна сапраўды атакуе з розных там крыніцаў, і атрымоўваецца, што з кожнага ўцюга, калі так можна сказаць, так, ідзе Вольга Караш, таму што дзяржпрапаганда, ну, скажем, раскрывае вочы беларускаму народу на гэтага монстра. І атрымоўваецца, што нават па дзяржаўным тэлебачанні кожны дзень ідзе мінімум одна праграма пра мяне, а нават часам і 2. І атрымоўваецца, канешне, што гэта ўплывае. І гэта абмяркоўваецца в сацыяльных сетках і гэтак далей. Таму, калі казаць за фінансавую падтрымку гэтай медыакампаніі, то, канешне, дзяржпрапагандзе мы не плацілі нічога. Але атрымоўваецца, што так, зараз, калі паглядзець дзяржаўныя газеты і дзяржаўнае тэлебачанне і гэтак далей, я другая па ўспамінам, каго ўспамінаюць пасля Лукашэнкі, але зразумела, што гэта не добрыя словы. Там расказваюць, якая там дрэнная дзяўчына, і навогул там нельга са мной звязвацца і гэтак далей. Так, іншай медыйнай падтрымкі няма. В прынцыпе, ну, у нас ёсць YouTube-канал «Наша дома», зразумела, мы там отключили рекламу, тому что БТ заказывая рекламу, как просто не было такого, что я выступаю тут часом вылазит там реклама БТ, да, ці там ОНТ, ці чагось яшчэ. Але вось сайт «Наша дома», YouTube-канал «Наша дома», ну и все. Зразумела. Ну што ж, вельмі часта паўтараецца каментар «Воля, памірыся з Макарам, калі ласка». Ну што ж, я спадзяюся, што не толькі Вольга памірыцца з Макарам, але і Макар з Вольгай, і ўвогуле ўсе апаненты памірацца і аб'яднаюцца паміж сабой і створаць такі цэнтр, каб сумесна рабіць агульную справу. Дзякуй вялікі. Вольга Карач у нас была ў эфіры. Зміцер Лукашук для вас працаваў у сумесным праекце Еўрарадыё і прамовы. Да сустрэчы. Да сустрэчы. Жыве Беларусь! Век жыве.